агучваем па-беларуску. Фінансавы геній – гэта такі мужчына, у якога нейкім цудам атрымоўваецца зарабляць грошай больш, чым паспявае марнаваць ягоная жанчына. Джейсон, гэта твоя маці. З намі тут дядька Піт і тётка Салі. Усе пытаюцца пра цябе. Мы вельмі сумуем па табе. Што ў цябе новага? Напэўна, ты цудоўна бавіш час з цікавымі людзьмі. Патэлефануй, калі павернешся. Напэўна, ты адпачываеш сябрамі. Альбо сяброўкамі. У цябе толькі адно ў галаве. У любым выпадку патэлефануй. Мы любім цябе. Зрабі фота. Я жартую. Стейсі. Джейсон. Прыемна пазнаёміцца. Узаемна.
мяне ёсць таямніца. Я першая пачала назіраць за табой. Не хочаш сустрэцца? Мяне падвысілі. Мы маем адсвяткаваць гэта. Абавязкова. Не хочаш сустрэцца? Думала, што ты ніколі не прапануеш. Вітаю. Агучана студыяй Гаварун Бай. Знакі.